YouTube заблакаваў чарговыя СМІ прапагандыстаў. Аб'екты гандлю трапілі пад увагу махляроў. А ў Вене адбыўся другі паўфінал Еўрабачання. Пра гэта не толькі распавядзём у кароткім выданні навінаў пятніцы 14 траўня. Вітаю! У беларускіх прапагандыстаў чарговая страта на YouTube. Платформа працягвае блакаваць прапагандысцкія каналы. Гэтым разам пад блакаванне без магчымасці аднаўлення трапіла міжнароднае радыё «Беларусь». У каналу было больш за 14 тысяч падпісантаў у YouTube. Раней сервіс выдаляў каналы ОНТ, СТВ і Белта, чым выклікаў абурэнне Міністэрства інфармацыі, якое, цытата, негатыўна ацаніла гэты несяброўскі і беспадстаўны крок. Сярод захадаў рэагавання прапагандысты называлі блакаванне YouTube у Беларусі. Аднак на ўзроўні адказных чыноўнікаў такая прапанова падтрымання, прынамсі, пакуль не знайшла. Новая схема махляроў. Цяпер мэтою зламыснікаў робіцца не толькі даверлівыя грамадзяне праз тэлефон і ў інтэрнэце, але і адміністрацыі крамаў, паведамляе Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю. Паводле ведомства махляры ствараюць камерцыйныя арганізацыі, якія пад выглядам грамадскіх аб'яднанняў спажыўцоў наведваюць гандлёвыя аб'екты, выяўляюць ці прыдумляюць парушэнні і затым прапануюць работнікам крамаў падпісаць платны дагавор на адукацыйныя семінары. Узамен абяцаюць не паведамляць аб парушэннях у органы кантролю. У марку зазначаюць, што такія арганізацыі не маюць ніякага права праводзіць правяранні, а іх дзейнасць па сутнасці ёсць шантажом і вымаганнем. Пры з'яўленні псеўдакантралёраў прадстаўнікам адміністрацыю аб'ектаў гандлю раяць інфармаваць міліцыю і самое ведомства. 3 чалавекі пацярпелі ў выніку аварыі маршрутнага таксі ў Бабруйскім раёне. Здарэнне адбылося учора ўвечары на трасе ў кірунку Мазыра. Паводле папярэдняй інфармацыі, 41-гадовы кіроўца «Сітраэну» намагаўся пазбегчы сутыкнення з дзікую жывёлінаю на дарозе. Але не здолеў утрымаць кіраванне мікрааўтобусам, і той перакуліўся. Усіх пасажыраў агледзелі медыкі, 3 з іх спатрэбілася шпіталізацыя. ЗША ціснуць на Літву наконт аднаўлення транзіту беларускіх калійных угнаенняў. Гэта паводле літоўскіх медыяў на закрытай сустрэчы з дэпутатамі фракцыі сацыял-дэмакратаў прызнаў міністр замежных справаў Касцюсас Будрыс. Да сённяшняга дня, як публічна, гэтак і вам я паўтараў, што на нас няма ніякага ціску з боку амерыканцаў і ніякіх пытанняў, звязаных з угнаеннямі, як гэтыя санкцыі ўводзяцца і падобнае. Сёння я магу сказаць, што ціск узнікае. Звестак крыніцу агенцыі БНС міністр заявіў на сустрэчы, што ціск аказваецца не толькі на Літву, але на іншыя краіны рэгіёну. Пазней Будрыс адмовіўся пацвердзіць журналістам змест сказанага на закрытай сустрэчы, ды абмежаваўся заявою пра, цытата, дадатковую актыўнасць ЗША ў справе транзіту угнаенняў. Міністр падкрэсліў, што Літва не можа самастойна адмяніць санкцыю еўразвязу, якія былі працягнутыя да 2027 года. Нагадаем, пасля апошняга візіту ў Менск і вызвалення рэжымам Лукашэнкі часткі палітвязняў, спецпасланнік прэзідэнта ЗША Джон Коул публічна выказаўся за дыялог паміж Менскам і Вільняй і за аднаўлення транзіту беларускіх калійных угнаенняў. На гэтых выходных у Менску пройдзе хрысціянскі фестываль надзеі з удзелам амаль усіх пратэстанцкіх цэркваў Беларусі. Чакаюць і асаблівага госця са Злучаных Штатаў, прапаведніка і саюзніка Дональда Трампа Фрэнкліна Грэйма. Не выключана, што фэст наведае і спецпасланнік амерыканскага прэзідэнта Джон Коул. Гэтая рэлігійная падзея зробіцца алагічным працягам палітыкі Трампа датычна нашай краіны і будзе мець вялікае ўнутрапалітычнае значэнне для амерыканскага прэзідэнта, мяркуе палітолог з універсітэту Паўднёвай Флорыды Тацяна Кулакевіч. У эфіры студыі «Белсат» яна зазначыла, што такім чынам Трамп на фоне падзення рэйтынгу плануе заручыцца падтрыманнем пратэстанцкіх вернікаў ЗША. Вот эти верники, это паства, являются выборщиками для Дональда Трампа. И тому вот гэта мерапрыемства можно будет продать у Злучаных Штатах як дасягнение не только обмен палітычнымі вязнямі, які ўжо быў, гэта будзе чарговы, але таксама показать, что гэта рэлігійная дыпламатыя і плюс палітычная зняволеная, і гэта будзе такая перамога Дональда Трампа показать, что выбаршчыкам, што ён мае вынікі і можна за яго прагаласаваць на вось гэтых міжтэрміновых выбарах.
У Мінскай вобласці легкавік наехаў на работніка Дзяржаўтаінспекцыі. На месца здарэння выехаў кіраўнік МУС Іван Кубракоў. Як паведамляе прэс-служба Міністэрства ўнутраных справаў, аварыя адбылася днём на 10-м кіламетры трасы Р-58 паблізу вёсцы Якубовічы Менскага раёну. 74-гадовы кіроўца «Опель» збіў работніка ДАІ, калі той стаяў каля службовага аўтамабіля. У выніку мужчына атрымаў траўмы рознай ступені цяжкасці і быў шпіталізаваны. Цяпер высвятляюцца прычыны і абставіны здарэння. Палёгка для тых, хто набывае ўжыванае аўта. Урад унёс змены ў некаторыя правілы праходжання тэхагляду транспартавых сродкаў. Найістотнейшая змена: пры набыцці ўжыванага аўтамабіля цяпер не трэба будзе паўторна праходзіць тэхагляд, калі аўта ўжо мае дзейны допуск. Новы ўладальнік зможа карыстацца аўтам без дадатковай працэдуры правярання. У дакуменце таксама прадугледжаныя іншыя тэхнічныя і арганізацыйныя змены ў сістэме тэхнічнага агляду транспартавых сродкаў. Парэшткі літоўскага князя Вітаўта Вялікага могуць быць схаваныя ў каралеўскай крыпце Віленскай катэдры. Такое меркаванне выказаў літоўскі рэстаўратар Саўлюс Подзярыс у мясцовым СМІ. Паводле даследніка, парэшткі вялікага князя выявілі падчас вясновай паводкі ў 1931 годзе. Тады падчас рамонтных працаў быў знойдзены маўзалей 4 манархаў. Аднак улады міжваеннай Польшчы паведамілі грамадскасці толькі пра знаходку 3 целаў, а пра труну Вітаўта пастанавілі змаўчаць, каб пазбегнуць палітычных спрэчак, ды перанеслі яе ў капліцу святога Казіміра каля заходняй сцяны маўзалею. Цяпер прымаецца пастанова пра неабходнасць эндаскапічнага даследавання мура. У Вене адбыўся другі паўфінал Еўрабачання. За права трапіць у фінал 70-га юбілейнага конкурсу змагаліся 15 краінаў. У выніку 10 з іх, у тым ліку Данія і Аўстралія, што ўваходзяць у топ-5 букмекераў, выступіць у суботнім гранд-фінале 16 траўня. Там да пераможцаў 2 паўфіналаў далучацца прадстаўнікі так званай «Вялікай чацвёркі» – Францыі, Вялікай Брытаніі, Нямецчыны і Італіі, і выканаўца з краіны-гаспадыні фэсту Австрии. Фаворитами ж конкурсу уважаются финский дуэт Линды Лампениус и Пете Паркинена и грецкий рэпер Акилес. У десятку імаверна ўвойдуць прадстаўніца Украины Виктория Лелека и артист з Израилю Наам Бетан. Праз удзел апошніх 5 краінаў Ісландыя, Ірландыя, Нідерланды, Словения и Испания заявили про бойкот конкурсу. Минимум у 3 з іх не будзе весціся трансляцыя шоу. Сапраўдны маленькі цуд з беларускай вёскі абмяркоўваюць у сацыяльных сетках. Беларуска апублікавала відэа, на якім адразу 15 буслоў сабраліся на даху аднаго дому. За сотні ролик набраў 1000 лайкаў і десяткі каментароў. Далей глядзім без каментара. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и двое улетело. А вон еще в этом мире. 10, 11, 12 улетел. Больш падрабязна пра падзеі дня распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на соцсеткі «Белсату». Стаўце лайк і дзяліцеся думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Так вы дапамагаеце прасоўванню незалежнай інфармацыі. Аднак не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».